День добрый, панове! Мястэчка Гайна, Лагойский район, Минская область, Республика Беларусь. А паходжанне гэтай назовы легенд існуе вельмі шмат. Адны вось кажуць, што назова гэта мястэчка паходзіць ад таго, што вось тут вакол вельмі шмат гаёў. Вось ад слова гай і назва мястэчка Гайна. А іншыя сцвярджаюць, што гэта назова атрымалася ад таго, што мястэчка знаходзіцца на рэчцы Гайна. А рэчка Гайна бярэ свой тут пачатак. Вось адсюль і назова Гайна. Бережков крутых, не топи мне стежечек, стежек золотых. Тут с купальских кветочек я вянки вела и пускала реченькой, бережком и шла. Закружила голову мне быстрая вода. Подышел коханый мой и руку подал. Не выходь ты, реченька, с бережков крутых, не топи мне стежечек, стежек золотых. Ой, жуда бяда, ой, як шумить вода, а де ж буду, де ж я каравод водить, а де ж буду, реченька моя, люба чакать, вяночки вить. А рэчачка Гайна цячэ якраз пасярод вёсачкі. Вось тут у гэтых мясцінах яна і бярэ свой пачатак. Вось гэта зараз гэтая рэчачка, она такая маленькая, невялічкая, а калісьці гэта рака была вялізная і па ёй нават хадзілі чаўны. Справа ў тым, што Гайна упадае ў березіну, а па березіне калісьці ішоў гандлёвы шлях з варагаў у грэкі. Дык вось з грэцкай мовы Гайна перакладаецца як спрыяльная даліна. І вось я думаю, паважанае панства, што грэкі калісьці, ідучы па березіне сваім шляхам, па Гайне па прытоку березіны заходзілі вось сюды, у гэтую спрыяльную даліну. Тут, мусіць, яны тут, там лавілі зубрыка ў лесе, клалі вогнішча вось тут на беразе рэчачкі, падсмажвалі зубрыка і, перакусіўшы, сваім шляхам ішлі далей. І ўжо ў Грэцыі тым, хто збіраўся зноў ісці гэтым шляхам, яны казалі: хлопцы, вось калі будзеце праходзіць праз Беларусь, па рэчцы Березіна будзеце ісці, то абавязкова загляньце ў Гайну, спрыяльную даліну. Мясціны прыгожыя, і вока парадуеце, і запасы ежы папоўніце, таму што звяроў надта шмат там. І вось кажуць нават, што калісьці сам Адысей, калі пасля Троі блукаў воднымі шляхамі, то заходзіў у гэтую спрыяльную даліну, Гайну. І вось недзе тут, на беразе Гайны, ён па некаторых чутках падстрэліў аднаго тура, 2 зуброў, 6 дзікоў і аж 38 дзікіх качак. І папоўніўшы запасы ежы, пайшоў далей, сказаўшы: сапраўды спрыяльная даліна, Гайна. Як там яно, панства, было калісьці даўно, Бог яго ведае.
Але вось дакладна вядома тое, што раней гэтае мястэчка называлася не Гайна, а без літары Г. Айна. І што жылі вось тут, у гэтых мясцінах, балцкія плямёны. Тут і раней, панове, было вельмі шмат балцкіх курганоў. Але іх там з цягам часу даследчыкі палову раскапалі, а другую палову пасля Другой сусветнай вайны зраўнялі бульдозерамі. І цяпер іх тут вельмі мала. Вось у гэтых курганах балты хавалі калісьці сваіх продкаў, сваіх князёў. Дарэчы, у перакладзе з балцкай мовы айна гэта азначае продкі, дзяды. Ну, а пазней вось сюды да балтаў прыйшлі славяне. Ну, і славяне асімілявалі балтаў. Ну, конечно, працэс гэты быў вельмі мірны і доўгі. Ну, спачатку хадзілі ў госці там адзін да аднаго, пасля пачалі жаніцца, ну, а пасля ўсё тут перамяшалася. Ну, і, дарэчы, балты і па сённяшні дзень нас называюць не беларусы, а балтарусы. Але вось не ўсе перамяшаліся паміж сабой, захаваліся тут і такія астраўкі асабліва, дзе жылі адны толькі балты, са сваім укладам, са сваімі традыцыямі. І вось адным з такіх астраўкоў і было вось гэтае паселішча Айна. І нават калі на нашу зямлю прыйшло хрысціянства і вакол людзі пачалі прымаць новую веру, то вось тут у Айне захоўвалі свой уклад балцкі і новую веру не прымалі, а заставаліся язычнікамі. І вось кажуць нават, што тут да 14 стагоддзя яшчэ было язычніцкае капішча. І вось у сувязі з прыняццем хрысціянства Айна упершыню і патрапіла на летапісныя старонкі. Упершыню вось гэтае мястэчка ўзгадваецца аж у 1387 годзе. І вось з якімі панства падзеямі. Ну, справа ў тым, што палякі запрасілі князя Ягайлу стаць іхнім каралём, ну, а жаніцца з іхняю каралевай Ядвігаю. Ну, а паколькі палякі каталікі, то і Ягайла павінен быў стаць таксама каталіком. Ну, Ягайла, конечно, прыняў іхнія ўсе прапановы, стаў польскім каралём, каталіком. І вось у нас на Беларусі ён пачаў тады будаваць касцёлы. І вось кажуць, што айнаўцы былі ахрышчаны пры ўдзеле самога князя Ягайлы. Кажуць, што сюды прыехаў ён разам са сваёю жонкаю Ядвігаю. І ў 1387 годзе на старажытным капішчы пабудаваў адзін з першых касцёлаў на Беларусі. Надзяліў гэты касцёл землямі, а пані Ядвіга адарыла гэты касцёл срэбрам і рознымі убранствамі. Ось мне здаецца, паважанае панства, што Ягайла разам са сваёй жонкай Ядвігаю вось сюды, у Айну, прыязджалі не проста так. Не проста так яны тут пабудавалі менавіта ось тут, у Айне, адзін з першых касцёлаў на Беларусі, на старажытным капішчы. Памяці казаў, што Айна з літоўскай мовы перакладаецца як продкі. Хто яго ведае? Можа, тут дзе і пахаваны продкі караля Ягайлы. Наогул мясціны тут панства вельмі таямнічыя. І сюды, вось у Айну, неаднойчы прыязджалі князі Вялікага княства Літоўска і каралі Польшчы, каб пакланіцца гэтым мясцінам і ушанаваць памяць продкаў. І вось калі каралём Польшчы стаў вялікі князь Ягайла, то у Вялікім княстве Літоўскім уладарыць пачаў, пасля невялічкай такой барацьбы, вялікі князь Вітаўт, стрыечны брат Ягайлы. І вось Вітаўт пачаў землі вось гэтай лагойскія раздаваць тым, хто дапамагаў яму ў гэтай барацьбе. І вось усё ён тут вакол раздаў, а сабе пакінуў толькі Лагойск і вось гэтае паселішча Айна. І належала Айна Вітаўту аж да канца ягоных дзён. Вось палюбіў ён вось гэтыя мясціны, ці вось за прыгажосць гэтую тут, ці мусіць вось гэтае месца дзеля яго нешта значыла.
што цікава, панства, што у Лагойску вялікі князь Вітаўт пачаў узмацняць замак, які меў стратэгічнае значэнне. Таму што, як вы ведаеце, вялікі князь Вітаўт заўсёды дбаў пра абарону і цэласнасць сваёй дзяржавы. А вось Айна гэтая для яго мела такое, духоўнае значэнне. Хаця не прайшло яшчэ і 10 гадоў з таго дня, як князь Ягайла пабудаваў тут першы касцёл, князь Вітаўт пачаў перабудову гэтага касцёла. І вось недзе праз 10 гадоў, як князь Вітаўт у Айне дабудаваў касцёл, у Еўропе адбылася вялізная бітва. Бітва гэта адбылася 15 ліпеня 1410 года пад Грунвальдам. І дзякуючы менавіта кіраванню вялікага князя Вітаўта і нашым беларускім харугвам пад Грунвальдам крыжакі былі разбітыя, і яшчэ доўга нага германцаў не ступала вось на нашу беларускую зямлю. А ў айнаўскім касцёле пасля гэтай бітвы ішла імша у гонар вялікага князя Вітаўта, у гонар ягоных ваяроў, у гонар перамогі пад Грунвальдам. Пасля смерці вялікага князя Вітаўта у Гайне ніколі не забываліся пра свайго апекуна. І ў гайнаўскім касцёле, які будаваў князь Вітаўт, на працягу 500 гадоў 2 разы на тыдзень вялася імша за спачын душы вялікага князя. Недзе менш чым праз 100 гадоў пасля смерці вялікага князя Вітаўта Айна стала сведкам яшчэ адной вялізнай падзеі. 8 верасня 1514 года адбылася адна з буйнейшых бітв 16 стагоддзя ў Еўропе. Адбылася гэтая бітва на рацэ Крапіўна пад Оршаю. Падчас гэтай бітвы 35-тысячнае войска Вялікага княства Літоўска ушчэнт разбіла 80-тысячнае маскоўскае войска. І вось, каб аддзячыць Богу за гэтую перамогу, войска Вялікага княства прыйшло ў Гайну, менавіта да айнаўскага касцёла Найсвяцейшай Дзевы Марыі. І вось уявіце сабе, што па гэтых айнаўскіх вулачках летам 1514 году ішло войска Вялікага княства Літоўска. На чале гэтага войска на кані ехаў сам кароль Рэчы Паспалітай і вялікі князь Жыгімонт I стары. Побач з ім на кані быў пераможца гетман Канстанцін Астрожскі, а за ім ішло непераможнае войска. На сонцы блішчалі доспехі, зброя, а над імі луналі штандарты. 3 дні вось тут, у Айне, стаяў Жыгімонт I са сваім войскам. 3 дні тут гулялі перамогу, 3 дні тут ігралі дуды і сурмілі сурмы аб вялікай перамозе. Ёсць на вас такі слых, паважанае панства, што кароль Жыгімонт Стары загадаў усіх загінуўшых у бітве пад Оршай прывезці вось сюды, у Гайну, і пахаваць вось тут, побач з айнаўскім касцёлам, на гэтай вось гары. Наколькі гэта дакладна, я не ведаю. Але вось старажылы мне распавялі дакладна тое, што ён сюды прывёз 2 сваіх слуг, якія загінулі ў бітве пад Оршай. Гэта 2 Станіслаў, і пахаваў іх вось тут, на гэтай гары, побач з касцёлам. Жыгімонт Стары надаў касцёлу розныя прывілеі, шмат даў грошай і загадаў, каб раз на месяц у касцёле вялася імша з успамінам аб усіх загінуўшых у бітве пад Оршай, а сам пасля гэтага разам са сваёй світаю рушыў да Вільні.
І вось гавораць, што той прывілей напісаны Жыгімонтам Старым у 1514 годзе у айнаўскім касцёле знаходзіўся аж да пачатку 20-го стагоддзя. І быў яшчэ адзін падарунак дадзены айнаўскаму касцёлу каралём Жыгімонтам Старым. Гэта вялізны крыж золата і срэбра, зроблены італьянскімі майстрамі ў 15 стагоддзі. Вось такі невядома, ці ён гэты крыж прывёз з сабою сюды, ці ён быў захоплены падчас бітвы пад Оршай, быў узяты як трафейны. Але гэты крыж кароль Жыгімонт Стары падараваў айнаўскаму касцёлу, у якім гэты крыж і захоўваўся. А калі Айна стала належаць графам Тышкевічам, то яны за вялікія грошы у касцёла гэты крыж выкупілі. І ён знаходзіўся ў іх у Лагойску. І нават калі Тышкевічы стварылі музей старажытнасцяў, то яны не перадалі гэты крыж у музей, а захоўвалі дома як сямейную рэліквію. І толькі напрыканцы 19 стагоддзя нехта з графоў Тышкевічаў гэты крыж прадаў прыватнай асобе, і сённяшні лёс крыжа невядомы. Той касцёл, які быў закладзены вось тут, на гэтым месцы, князем Ягайлам і дабудаваны князем Вітаўтам, прастаяў амаль 400 гадоў. І вось у 1720 годзе граф Тышкевіч вырашыў перабудаваць гэты старажытны касцёл, але не паспеў, памёр. І толькі ў 1781 годзе князь Цэдзік на месцы гэта старажытнага драўлянага касцёла распачаў будаўніцтва новага белакаменнага мураванага. Гэты касцёл Успення Свяцейшай Дзевы Марыі быў асвечаны ў 1788 годзе біскупам Фадзеем Букатым. Біскуп Фадзей Букаты неаднойчы нават з Вільні пазней прыязджаў у гэты касцёл на імшу па князе Вітаўце і па загінуўшых у бітве пад Оршаю. Ён надаваў вялікае значэнне гэтаму айнаўскаму храму. І ў яго набажных кнігах пасля было знойдзена шмат песень аб айнаўскім храме і аб гэтых вось мясцінах. А знаходзіўся белакаменны храм Успення Свяцейшай Дзевы Марыі ў цэнтры Гайны вось тут, на гэтай гары. У вышыню гэты храм быў 16 сажняў. А адзін сажань гэта недзе 2 з лішнім метра. У шырыню храм быў 15 сажняў з 2 купаламі. У інтэр'еры было 5 алтароў. Вялізны арган знаходзіўся сярэдзіне, а таксама цудадзейны абраз Маці Божай Гайнаўскай. І вось падчас Другой сусветнай вайны гэты касцёл быў крышку пашкоджаны, і пасля вайны нехта сказаў, што вось дзеці будуць бегаць, ды нешта цагліна каму на галаву падзе. І замест таго, каб яго ўзяць і абгарадзіць, узялі, заклалі туды ўзрыўчатку, і касцёл быў узарваны. І вось гэта ўсё, што засталося ад гайнаўскага храма. А на малюнку Напалеона Орды ён выглядаў вось так. Напалеон Орда Гайну наведаў у 1876 годзе, і на той час гэта было вялізнае мястэчка. Акрамя касцёла тут знаходзілася яшчэ і праваслаўная царква Успення Свяцейшай Дзевы Марыі. А таксама было 2 народныя вучэльні, адна жаночая, другая мужчынская. На рэчцы стаяла 2 вадзяныя млыны, было 2 крамы. У Гайне налічвалася 57 двароў, а ў гэтых дварах жыло аж 420 чалавек. У асноўным тут жылі рамесленнікі. Гэта кавалі, гарбары, шаўцы, пекары, і яшчэ шмат іншых старажытных прафесій. А раз на год, 15 жніўня, вось тут у Гайне праводзіўся кірмаш. Народу з'язджалася. Хто ехаў прадаць, хто купіць, хто прыязджаў проста, па кірмашу пахадзіць, паразмаўляць, знаёмых сустрэць, у карчомку зайсці, за жыццё пагаварыць. І вось мясцовы хлапчук гайнаўскі заўсёды на гэту любіў кірмаш хадзіць там. Таму што можна было паслухаць розныя прыказкі, розныя прымаўкі, гісторыі усялякія, казкі. Заўсёды пытаўся, а вы з
адкуль прыехалі, з якой вёскі, а чаму у вас гавораць вось не так, як у нашай вёсцы гавораць. Ну, а калі ён падрос, ён стаў займацца гэтай справай ўсёй прафесійна. А звалі того хлапчука Адам Чарноцкі, хаця ўсяму свету ён стаў вядомы пад псеўданімам Даленга Хадакоўскі. Гістарычная даведка. Зарыян Яковлевич Даленга Хадакоўскі. Сапраўднае імя Адам Чарноцкі. Нарадзіўся ў мястэчку Гайна 24 снежня 1784 года. Славяназнаўца, пачынальнік беларускай, польскай, рускай і украінскай археалогіі, фалькларыстыкі, этнаграфіі і дыялекталогіі. Падарожнічаў па Польшчы, Галіцыі, Палессі. У 1818 годзе упершыню на Беларусі атрымаў ад Віленскага універсітэта дазвол на права раскопак, даследаваў гарадзішчы ў Полацку, Віцебску, Тураве, Брэсце, Гомелі, Магілёвай і іншых гарадах. Рабіў запісы фальклору, абрадаў, мясцовых дыялектаў, намеціў праграму комплексных даследаванняў славянскіх і суседніх народаў, абгрунтаваў прынцыпы зборы фальклору, вызначыў тэрыторыю пашырэння беларускай мовы. Даленга Хадакоўскі з'яўляўся членам-карэспандэнтам Варшаўскага таварыства сяброў навукі, членам Петербургскага вольнага таварыства гісторыі і старажытнасцей расійскіх. Памёр 17 лістапада 1825 года ва ўзросце 40 гадоў. Нарадзіўся Адам Чарноцкі у Гайна ў сям'і збяднелага шляхціча Якуба Чарноцкага. Якуб Чарноцкі хаця быў шляхціч і збяднелы, але стараўся зрабіць усё, ну, як сапраўдны шляхціч, каб дзеці яго атрымалі добрую адукацыю. І вось Адам Чарноцкі паступіў у слуцкую гімназію, і вось там ён пачаў захапляцца геаграфіяй і гісторыяй старажытнасцяў. Калі ён скончыў гэтую гімназію, ён паехаў, працаваў у Менску, і вось там ён пазнаёміўся з графам Несялоўскім. І вось Несялоўскі запрасіў яго быць упраўляючым у ягоным маёнтку. І вось у маёнтку Варонча у Несялоўскага была вялізная бібліятэка, і там Чарноцкі пачынае як бы удасканальваць свае веды. Там ён пачынае вывучаць старажытныя беларускія акты, пачынае вывучаць працы заходніх еўрапейскіх вучоных, чытаць кнігі, пачынае сам рабіць розныя даследаванні. Ну і здавалася б, у хлопца ўсё пайшло вельмі добра. Але якраз быў вось час 1807 год, калі ўсе захапляліся Напалеонам. І пасля падзелу Рэчы Паспалітай Чарноцкі, як ягоныя сябры, пачалі думаць аб тым, што Напалеон дапаможа ім адрадзіць Вялікае княства Літоўскае. І вось ён напісаў ліст свайму сябру. І ў гэтым лісту ён выказаў сваё захапленне Напалеонам, кажучы, што ён бы таксама з задавальненнем служыў бы ў арміі Напалеона. І вось гэты ліст перахоплівае царская ахранка. Канешне ж, Чарноцка арыштоўваюць і садзяць у Петрапаўлаўскую крэпасць. А праз 7 месяцаў яго пазбаўляюць шляхецтва і адпраўляюць радавым салдатам служыць у Омск. Але служачы радавым салдатам у расійскім войску, Адам Чарноцкі не апускае рукі. Там ён дасканала авалодвае расійскай мовай і пачынае вывучаць абрады і традыцыі Омскага краю. І нават пазней ён змог гэта ўсё апублікаваць. І вось перад сам вайной з Напалеонам у 1811 годзе іхнюю часць, дзе ён служыў, з Омска перакідаюць вось сюды, у Беларусь, якраз у Бабруйск. І калі іх павялі купацца на Беразіно, то Адам Чарноцкі зымітаваў, быццам ён утапіўся, а сам вынырнуў на другім беразе Беразіны у траўцы і уцёк у Варшаву. А ў Варшаве ён уступіў у войска Напалеона. Але пасля таго, як Напалеон быў разбіты, то Адаму Чарноцкаму зноў прыходзіцца доўгі час хавацца. І вось тады ён вырашае ўзяць сабе псеўданім Даленга Хадакоўскі. І вось пад гэтым псеўданімам ён і пачынае сваё новае жыццё. Даленга Хадакоўскі сабраў вялікі збор рускіх і беларускіх песень, замоў, загадак, прыказак, прымавак. Таксама ён склаў слоўнікі па этнаграфіі, па тапаніміцы, па археалогіі. І Даленга Хадакоўскі лічыцца першым, хто адкрыў для рускай навукі, што беларуская мова – гэта старажытнейшая мова, і што на ёй размаўляе не толькі просты народ, а ў першую чаргу гэта арыстакратычныя вярхі.
На вялікі жаль, большасць прац Даленгі Хадакоўскага і па сёння ляжаць у архівах не надрукаваныя. Але вось думаю, што можа хутка надыдзе той час, калі іх надрукуюць, і мы з вами яшчэ шмат аб чым даведаемся з нашай з вами старажытнай гісторыі. Да пабачэння!